Песня пераможца Еўрабачання 2026 на беларускай мове. Як бы яна прагучала? Песню «Бангаранга» сіськасенькай спявачкі Дара, якая вельмі так энергічна танцуе, прызналі найлепшай песняй Еўропы. Асляпляльныя агні. Музыка, сэрца, грай! Я б і не спрачаўся з яе перамогай. Чувіха і яе каманда выдалі вельмі энергічнае шоу. На гэта было вельмі цікава глядзець, але слухаць на беларускай мове, калі разумееш тэкст, яшчэ цікавей. Я анёл, я дэмон, я псіх, як у фільме Аман. Я рухаюсь, я тизер, я вольны у душы, я лідар. Зрабіць гэты пераклад з дапамогай АІ мне дапамог беларускі нейронны артыст Алесь Бігуд. Пару тыдняў таму у яго выйшаў альбом. Тэксты ён прыдумляе сам. І гэта такія гісторыі пра цяжкія сітуацыі, пра супрацьстаянне. Бяжем мы за медаллю, за золотистой сталью. І калі вы ведаеце, што ўсё гэта прыдумаў чалавек, але за спевы і за музыку адказвала Аішка, ці будзеце слухаць такі альбом?